Вітаю, шановныя калегі, дарагія сябры у цэнтры Вроцлава, у клубе «Проза», у межах цыклу лекцый пра патрэбную нам і вечна актуальную беларускую літаратуру з назваю «Доўгая дарога дадому». Так называлася месяц таму лекцыя пра Васіля Быкова, а сёння мы гаворым пра іншага найулюбёнейшага беларускага літаратара, магчыма, менш за чым Быкаў вядомага ў свеце, але магчыма яшчэ больш любімага беларусамі. Пісьменніка, які у любой сітуацыі нясе радасць, нясе суцяшэнне, нясе здаровую долю смеха, якая так жыццядайна вяртае да актыўнасці. Я перыядычна называю яго вітамінам аптымізму уже не для аднаго пакалення беларусаў і беларусак. Владимир Караткевич, які часам дзейнічае не толькі не проста як добрая літаратура, найлепшыя словы ў найлепшым парядку. Пабочным эфектам з'яўляецца вялізарны беларускі фан-клуб. У гэтым сэнсе, безумоўна, Владимир Караткевич гэта галоўная беларуская рок-зорка, галоўны беларускі паспяховы прапаведнік і навяртальнік у беларускую веру. Владимир Караткевич, які змяніў жыццё, і я ведаю гэтых людзей асабіста, гэта людзі розных таксама пакаленняў. Якім чынам змяніў жыццё? Разгортваеш кнігу, разгортваеш гарадскім, скажем, хлопчыкам ці дзяўчынкай з рускамоўнай сям'і, а заканчваеш чытанне упершыню ў жыцці, пачынаючы, падбіраючы беларускія словы, і у тысяч людзей гэта вельмі далёка зайшло. Гэта значыць, змянілася культурная парадыгма, змяніліся арыентыры, людзі усвядомілі сабе беларушчыну як праблему у добрым сэнсе, праблему да вырашэння, як таксама крыніцу радасці, драйву, кайфу, дазвольце так не літаратурна крэсліць, бо і для самога Караткевіча літаратурная творчасць была крыніцай кайфу і драйву, несумненна. Караткевич, які любіў выраз, любіў афарызм, трэба пісаць так, каб вашыя кнігі кралі ў бібліятэках. Далей трымаў паўзу і дабіваў «мае крадуць». Што сказаць, тут магла быць рэклама дальнашлёнскай бібліятэкі. Большасць кніг на гэтым стале адтуль. Адзінае, што не скрадзеныя мною, а абсалютна легальна выпазычаныя, узятыя на пракат. Хто яшчэ не знайшоў дарогу, беларуская палічка Караткевіча ва Вроцлаве вельмі салідная. А пасярэдзіне стала ёсць том, які мог бы быць вельмі інтрыгоўнай сустрэчай польскага чытача з нашым вечна жывым класікам. Культавы раман «Христос прызямліўся ў гародні» у вельмі цікавым, нестандартным, актуальным перакладзе Малгажаты Бухалік. Заклікаю паглядзець. Беларусаў таксама заклікаю паглядзець, як Караткевич можа выглядаць на іншай мове. Яшчэ адна
цытата, я думаю, якая добра акрэслівае адно з самавызначэнняў пісьменніка. У апошнім сваім вялікім творы, у дэтэктыўным рамане «Чорны замак Альшанскі» Караткевіч прымушае двух герояў размаўляць пра літаратуру. Яны спачатку гавораць пра Васіля Быкова, а потым гаворка даходзіць да нейкага пісьменніка Уладзіміра Караткевіча. «Ну, а гэты, Караткевіч?» – спытаў Шаблыка. «А нішто сабе, толькі чумавы нейкі, дурашны. Левай рукой правае вуха цераз галаву чухае. Ніколі не ведаеш, чаго ад яго чакаць». Спрабую паўтарыць неяк незграбна гэты жэст, апісаны ў рамане. Думаю, шмат таго, што робіць Караткевіч у літаратуры, добры гэты афарызм. Ён не выбіраў найкарацейшай дарогі да мэты, да чытача. Ён выбіраў найцікавейшую і нестандартную дарогу. Юны хлопец, які паехаў у Кіеў вучыцца расійскай, рускай філалогіі, каб вярнуцца адтуль беларускамоўным пісьменнікам. Пагадзіцеся, нестандартная дарога. Караткевіч, які прышчапіў беларускай літаратуры папулярныя жанры. Сёння мы можам яго вызначыць як лёгкі, не толькі любімы, а лёгкі класік. Гэта супер-гіпер-эрудыт, які разам з, магчыма, найбольш начытаны, абазнаны з усіх беларускіх літаратараў. Але творца, які упакоўвае гэтую інфармацыю найпрыемнейшым для чытача чынам. Можа быць, гэта рэдкі. Ну, не ўсе мы любім, пагадзіцеся, любілі вывучаць літаратуру ў школе. Не ўсім пашчасціла з школьнымі, а камусьці з універсітэцкімі выкладчыкамі не пашчасліціла. Караткевіч ніколі не вывучаўся з-пад палкі. Наадварот, яго маглі чытаць з-пад парты, альбо пад коўдрай з ліхтарыкам, як гэта у старых класікаў сітуацыя апісвалася. Караткевіч, які, хіба што, цытуючы французскага класіка Вальтэра, ён мог бы паўтарыць за ім, шанаваў кожны жанр, акрамя нуднага. Пагадзіцеся, выбітны драматург і эсеіст. У часы Караткевіча не злоўжывалі гэтым тэрмінам эсэ, любілі слова «нарыс». Караткевіч пісаў бліскучыя нарысы, якія таксама падсаджвалі на культуру, на беларускую культуру, на беларускую гісторыю, на цікавасць беларусаў Беларуссю цэлыя пакаленні. «Земля пад белымі крыламі» досыць згадаць найбольш культавую кнігу з гэтага. Менавіта у «Зямлі пад белымі крыламі» Караткевіч апісаў галоўную, можна сказаць, беларускую праблему. Што нам, беларусам, замінае гарманічна і шчасліва пачувацца на зямлі? Ёсць версіі, шаноўныя калегі. Правільны адказ ведае толькі Караткевіч і сфармуляваў гэта. Крыху апрацаваўшы легенду 19 стагоддзя, цяпер гэта ўжо непасрэдна самому аўтару прыпісваюцца. Господ Бог раздае землі, ведаеце вы гэтую гісторыю, і нешта атрымліваюць беларусы. Давайте я не паленуюся з першакрыніцы працытаваць вам. Бог дзяліў між народамі землі. Адным тое, другім тое. Прыйшлі беларусы.
Вельмі ж пану Богу спадабаліся. Ён і пачаў нас надзеляць. Рэкі вам даю поўныя, пушчы нямераныя, азёры нелічаныя. Спёкі ў вас ніколі не будзе, але і холаду пагатоў. Зажэрцеся на багатай землі не дам, каб былі ўвішныя, кемлівыя, але і голаду ў вас ніколі не будзе. Наадварот, у голад шмат багацейшыя людзі будуць да вас прыходзіць. Не ўродзіць бульба, то ўродзіць жыта ці нешта яшчэ. А яшчэ звяры і дзічына ў пушчах чародамі. А травы, як чай, не будзе голаду, жанчыны ў вас будуць прыгожыя. Дзеці дужыя, сады багатыя, грыбоў ды ягад заваліся. Людзі вы будзеце таленавітыя, на музыку, песні, вершы здатныя, на дойлідства таксама. І будзеце вы жыць ды жыць. Ну як? Тут яго Мікола ў бок штурхае. Пане Божа, ды вы падумайце, гэта ж вы ім рай аддыце. Гэта ж вы, Божа мой, ды яны пры іхнай языкатасці туды з сапраўднага раю ўсіх перавабяць. Яны ж языком мінцяць, дай Бог нам з вамі. Бог падумаў, крактануў, але назад адбіраць не будзеш. Сапраўды, ёсць уже яна зямля, лані бягуць, лес варушыцца, рыба чаўны з вады выціскае, дрэвы да сонца. Добра, кажа, зямля будзе рай. А каб не занадта вы перад маім раем ганарыліся, дам я вам найгоршае ва ўсім свеце начальства. Яно вам таго раю трохі збавіць, ды і пыхі трохі вам саб'е. Гэта вам для раўнавагі. Думаю, што адчулі вы фірмовы стыль Караткевіча, ягоныя фірмовыя стылістычныя перапады высокага і нізкага, сур'ёзнага і іранічнага, інтэлектуальнага і прастамоўна хуліганістага, правакатыўнага і гэтак далей. Але таксама памятаем, што лягчэй за ўсё спіхнуць уласныя праблемы на гэтае дурное начальства. Тым больш, калі яно сапраўды апраўдвае, на жаль, усе дыягназы, дадзеныя Уладзімірам Караткевічам. Уладзімір Караткевіч, які належыць да так званага філалагічнага пакалення. Народжаны ў 30-м, у восені мы будзем 95-й год адзначаць, бо дні народзінаў Караткевіча гэта не абы што. Гэта любімый беларускі аўтар. Дарэчы, калі я кажу ўжо пра дзень народзінаў, ён не аддзельны ад містыфікатарства і жаданні і умельства містыфікаваць, да чаго Караткевіч з радасцю проста звяртаўся. Ёсць у Караткевіча, можна назваць гэта маленькім нарысам, а можна назваць гэта мікраэсэ, а можна назваць гэта вершам у прозе. Слова пра Міцкевіча. Для Караткевіча было вельмі важна, што ягоны караткевіцкі дзень народзінаў супадае з датаю смерці Адама Міцкевіча. Таму ён у сваім як бы эсэ ці вершы прозай апісвае, як дух Міцкевіча ў дзень народзінаў спускаецца да роднай зямлі і заглядае ў вокны, і калі бачыць нараджэнне новых людзей, прадказвае ім, а можна сказаць, і дае ім лёс. Гэты будзе тым, гэты сім, а гэты атрымае долю паэта.
Караткевіч казаў, безумоўна, абстрактна, але чытаючы між радкоў, мы можам з пэўнасцю сказаць, вялікі містыфікатар сцвярджае, што ён беларускае новае пераўвасабленне свайго вялікага земляка і папярэдніка. Альбо ёсць зусім іншыя прыклады містыфікацый. Месяц таму мы размаўлялі пра доўгую дарогу дадому. Я, здаецца, не паспеў апавесці вам быкаўскую гісторыю пра Караткевіча. Сустракае быкаў Караткевіча з рукою на перавязе. А той як бы сваю траўму тлумачу. Ведаеш, стары, іду я па вуліцы, а там хуліганы задзіраюць, крыўдзяць дзяўчыну. Прыгожую дзяўчыну. Тут я са сваёй шляхетнасцю, са сваім рыцарствам, это Караткевіч апавядае, быкаву, не стрымаўся, заступіўся у лесу бойку, ну я ім надаваў кухталёў. Абараніў гонар дзявочы, перамог. Праўда ж, і мне вось руку зламалі. Але не шкада для добрай справы. Быкаў не ведае, што думаць, як да гэтага ставіцца. Потым як бы знаёмыя гавораць, ведаеш, Владзімір Караткевіч упаў з лесвіцы і зламаў руку. Быкаў сваё фірмовае слоўца дадае, свой фірмовы суфікс. П'янаваты Караткевіч. Беларусы ж людзі далікатныя, яны не скажуць п'яны, а п'янаваты ўжо можна. Пра што я? Пра тое, што ніхто ў цвярозым стане не назаве Караткевіча рэалістам, пагадзіцеся. Даставалася Караткевічу ад літаратурных крытыкаў, але літаратурныя крытыкі жылі ў савецкіх рэаліях, калі альтэрнатыва рэалізму як бы адна. Усё, што не ўпісваецца ў рэалізм, характарызавалася слоўцам рамантызм. Вось Караткевіч атрымаў такую мянушку ці найменне вечнага беларускага рамантыка. Усё, што неяк не стыкуецца з апісаннем рэальнасці. Калі ягоны герой 3 дні імчыць туды, дзе адлегласці 10 кіламетраў ці наадварот, гэта чамусьці рамантызм. Калі у гістарычнай фантасмагорыі Христос прызямліўся ў гародні, адбываюцца рэчы, якія цяжка верыфікаваць рэальнасцю, гэта як бы спісваецца на рамантызм. Магу сабе уявіць, як абрыдла гэта самому Караткевічу, як ён агрызаўся, як яму было цесна ў гэтым найменні рамантыка. У згаданым ужо рамане «Чорны замак Альшанскі» ён нават так бы мовіць, прышпіліў формулу паршывы беларускі рамантызм. Гэта з аднаго боку самае іранічнае, а з другога боку як бы з таго, што не ўсё ў прынцыпе ў парадку з гэтай формулай. Так, безумоўна, гэта прывіды, калі месяц свеціць над мурамі чорнага замка Альшанскага, тут выходзіць дама з чорным монахам, гэта што? Вельмі вам рэкамендую, шаноўныя калегі, кніжачку «Найсвяжэйшы такі сімпатычны літаратурны погляд на нашага класіка». Погляд не літаратуразнаўца, а калегі-літаратара. І нават не калегі-літаратара, а суседа. Так і называецца гэтая кніга «Наш сусед Караткевіч», Адам Глобус, пісьменнік у другім пакаленні, сын Вячеслава Адамчыка і сусед, двойчы сусед Караткевіча.
Сем'я Адамчыкаў жыла з ім на адной лесвічнай клетцы ў 60-е у Менску на вуліцы Чарнышэўскага 7. Потым, дзе Караткевіч у аднапакаёўцы жыў. Потым і тыя, і другія перасяліліся на вуліцу Карла Маркса, дзе цяпер у Менску вісіць памятная ганаровая шыльда Караткевіча, дзе ўжо ў трохпакаёўцы жыве Караткевіч, але Вова Адамчык падрастае ўжо у падлетка юнака Володю, але застаецца суседам, калегам, літаратарам і сведкам. Адам Глобус вядомы сваёй лаканічнай, афарыстычнай, злёгку правакатыўнай, часам калючай манерай аповеду, але пра Караткевіча кніжка выйшла вельмі цёплая. Адзінае, што бязбожна разбураюцца такія афіцыозныя спробы злепіць з нашага любімага аўтара штосьці бронзавае, штосьці музейна-пыльнае, штосьці такое, чаму кланяешся, але не перачытваеш. Дык вось, як Адам Глобус пра паршывы беларускі рамантызм Караткевіча. Дазвольце прачытаць вам гэты фрагментик. Паэт Уладзімір Караткевіч захапляўся рамантызмам. Ён любіў 19-е, наскрозь рамантычнае стагоддзе. Пісаў пра герояў паўстання, якое загарэлася ў 1863. У кабінеце Караткевіча над сталом вісеў партрэт паўстанца Кастуся Каліноўскага. Таму многія залічваюць і самога Уладзіміра Караткевіча ў шэрагі рамантыкаў. Гэта памылка, бо паэт Караткевіч належыць да іншага часу і зусім да іншай генерацыі. Ён з пакалення постмадэрністаў. Яго наследаванне Артуру Конан Дойлу і Уілкі Колінзу, Александру Дюма і Вальтару Скоту, постмадэрнісцкія імправізацыі на тэмы, узнятыя велічнымі рамантыкамі. «Я беларускі Вальтар Скот», паўжартам казаў сябрам Караткевіч. У яго, як і мусіць быць у постмадэрніста, усё не проста літаратурнае, а яшчэ і тэатральнае і кінематаграфічнае. Караткевіч – беларускі пост Конан Дойл і наш пост Вальтар Скот. У драматычным часе рамантыкаў рэальнага Каліноўскага асудзілі, павесілі і пахавалі на гары Едыміна, што ў Вільні. У рамане Караткевіча Кастусь Каліноўскі ўсё яшчэ жыве і ўсё яшчэ змагаецца за сваю Беларусь. Пагадзіцеся, у гэтых словах нешта ёсць. Даўно існуе як бы легенда, я думаю, літаратуразнаўцы, сябры Караткевіча любяць яе паўтараць пра выкраданне, знакамітае выкраданне другога тому «Каласоў пад сярпом тваім». Пагадзіцеся, хоць раз ды чулі. Пры дзіўных абставінах кватэру Караткевічаў абрабавалі, знеслі цэнныя рэчы, наколькі іх маглі знайсці, але найцэннейшае гэта рукапіс. «Ведалі гады, што бралі», паўтараў сабе пад нос Уладзімір Семёнавіч. Але давайце зірнем на сітуацыю інакш. Вы шмат ведаеце трагічных фіналаў са смерцямі улюбёных галоўных герояў Караткевіча. Пагадзіцеся, што не. Месяц таму мы казалі пра Быкова. Вот пра Васіля Быкова можна, як на пачатку фільма «Тытанік», сказаць, чым скончыцца. Герой
трапіць пад невыносныя жорны лёсу і мусіць, вытрымліваючы тэст на чалавечнасць, загінуць, так, не губляючы годнасці ў сутыкненні з гэтым лёсам. Любімыя героі Караткевіча выжываюць, трыумфуюць і выходзяць пераможцамі з усіх магчымых выпрабаванняў. Як мужыцкі Христос, містыфікатар, актор Юрась Братчык, які ў рамане «Христос прызямліўся ў гародні», пераўвасабляецца пачынае граць ролю Христа, і пачынаецца найцікавейшае. Тое, што пачалося як махлярства, раптам змяняе, хто чытаў Хрыста, які прызямліўся ў гародню, ведаеце гэтую гісторыю. Тут пра комплекс самазванца і рэальнае як бы самазванства. Тут пра маску, якая нечакана пачынае прырастаць да твайго твару і змяняць тваю прыроду. Вандроўны камедыянт, прыйдзесвет, махляр, хто заўгодна. І, у прынцыпе, такія самыя таварышы ў ягонай вандроўцы па ягоным лёсе выпрабоўваюцца біблейскімі нейкімі каардынатамі, біблейскім сюжэтам. З аднаго боку, гэта выглядае як пародыя на біблейскі тэкст часоў атэізму. Часам Караткевіч так досыць па-блюзнерску шчэрыць зубы, паўтараючы раз за разам біблейскі нейкі сюжэт пра тое, як усіх накармілі 5 хлебамі і 2 рыбамі. Альбо пра тое, як герой ідзе па вадзе. І гэтак далей, гэтак далей. Толькі кожны раз, кожны гэты цуд мае матэрыялістычную, можна сказаць, падаплёку. Гэта таленавітая прыдумка вынаходлівага чалавечага розуму. А так, напраўду, зараз мы выходзім на вельмі важную караткевіцкую цытату. Цытату, якая можа быць чысцей за ўсё намі, беларусамі. Шмат хто з нас пазбаўлены дома. Мы знаходзім у гэтай цытаце маральную, энергетычную нейкую падтрымку. Чалавек носіць сваё неба з сабою. Сказаў герой невялічкай аповесці, Караткевіч назвал яе навеллай «Ладдзя роспач». Чамусьці гэтую цытату, таксама варта пра гэта паразмаўляць, увесь час і ўсе цытуюць неправільна. Як вы яе памятаеце? Звяртаюся да прысутных калегаў. Кожны чалавек носіць сваё неба з сабою. А зараз сеанс чорнай магіі з выкрываннем. Няма у Караткевіча гэтага слова «кожны». Гэтае слово прыліпла да цытаты, калі лятучы універсітэт і супольнасць беларускіх інтэлектуалаў рыхтавала зборнічак «Цытуй сваё». Вельмі добры зборнічак, вельмі добра, што ў беларусаў з'явіліся свае інтэлектуальныя афарызмы і цытаты. Іх можна было чытаць кніжкай. Яны з'явіліся так у розных дызайнерскіх формах на цішотцы, скажем, можна было раздрукаваць. І вось з гэтымі цішоткамі людзі ходзяць з фальшывай цытатай з Караткевіча. Чаму не можа быць кожны? Таму што дзесьці вось у сярэдзіне 60-х малады яшчэ, але ўжо вельмі сталы Караткевіч, прайшоўшы праз зацікаўленасць 19 стагоддзям, адкрывае для сябе рэнесанс, гуманізм
у беларускім вымярэнні слова. Караткевіч вельмі цікавіўся пачаткам 16 стагоддзя, часам Скарыны і Міколы Гусоўскага, часам між надрукаваннем скарынаўскай Бібліі і смерцю папы Леона Целява X, які замовіў, як вы ведаеце, Міколу Гусоўскаму песню пра зубра. Час, калі тэоцэнтрычная карціна свету змяняецца антропацэнтрычнай. Калі чалавек увасабляе, можа быць і дарэмна, можа быць і трэба надаваць пстрычак па носе за такі гонар і самаўпэўненасць, але чалавек уяўляе сябе мерай усіх рэчаў і кідае выклік абмежаванням, якія над намі даўлеюць і перашкаджаюць нам реалізоўвацца. Два творы фактычна прысвечаныя аднаму і таму ж, праз трагічную гісторыю позняга сярэднявечча з смерцямі, з эпідэміямі, з наездамі ворагаў, з голадам. Гэта ўсё пануе на старонках Караткевіча, толькі нам чамусьці не страшна. Мы ўпэўнены, што ўсё добра скончыцца, што герой і чалавек дасць рады, бо ён падымаецца да наймення чалавек ці людзі, якія Караткевіч любіць пісаць з вялікай літары. У пралогу да Хрыста, які прызямліўся ў Гародня, ёсць фірмовая фраза. Мара пра часы, калі, давайте я вам працытую, і замыслілі мы пакінуць праўду. Можа, яна дойдзе, калі пачнуць кананізаваць не ў святыя, а ў людзі. То і хай будзе праўда. Як бы Христос чалавек для Караткевіча важнейшы, чым той, незалежна ад таго, верым мы ці не верым у біблійнай іпастасю. Бо махляр, які пачынае насіць тэатрал, лицедей любіць гэты русізм Караткевіч, ён ведае, што ён не ўваскрэсне, але ён падымаецца да высакароднай ідэі ахвяравання з сабою дзеля іншых. Прычым, высокая ідэя суправаджаецца абсалютна па-сярэднявечнаму. Магу на пальцах як бы пералічыць улюбёных караткевіцкіх аўтараў таго часу, якімі ён натхняецца. Франсуа Віён, французскі паэт з непэўнай біяграфіі. Магчыма, ён быў злодзеем. Магчыма, ён пісаў балады на злодзейскім арго, на блатной фене тагачаснай французскай. Караткевіч натхняўся Франсуа Рабле з ягоным зубастым, цынічным, фізіялагічным гумарам. Франсуа Рабле, які ўвайшоў у культуру сваёю тырадаю пра падціркі, памятаеце? За савецкіх часоў перакладчыкі не ведалі і выдаўцы, што з гэтым рабіць. Расійскі паэт Мікалай Забалоцкі атрымаў, якому не проста было сваё ў тыя часы друкаваць, атрымаў замову перапісаць Рабле, адаптаваць яго для юнацтва. І вось ён для юнага чытача перапісвае, мікшуе гэтыя непростыя салёныя на целесным нізе замешаныя жарты і натыкаецца на паўстаронкавае пералічэнне, чым, выбачайце, можна і кім скарыстацца. Памятаеце, там гусяняты ёсць для падцірання задніцы. Мікалай Забалоцкі таленавіта выйшаў з сітуацыі, замяніўшы слова «падцірка» словам «насоўка». Абсалютна геніальны, я б сказаў, па-караткевіцку выйшаў з непростай сітуацыі. Караткевіч, які любіць салёнае слоўца, але заўсёды ведае, дзе
трэба панізіць невыносны пафас, каб жывое не ператварылася ў мёртвае у літаратуры. Таму, мабыць, Владзімір Караткевіч ва ўсіх сваіх літаратурных праявах самы жывы беларускі літаратар, і кожны яго герой і гераіня падазрона жывыя. Вернемся да глобуса і ці можна быць постмадэрністам у 60-е гады? На дварэ спачатку Хрушчоў, потым Брежнеў. Часы глыбокага застоя. Ад літаратара патрабуюць канонаў сацыялістычнага рэалізму. Караткевіч становіцца на вушы і ведае, як настаяць на сваім, правесці сваю пісьменніцкую стратэгію. Больш за тое, гэты глыбока несавецкі чалавек, глыбока нацыянальны беларус у часы, якія не спрыялі беларускаму і нацыянальнаму, ён не быў нават антысаветчыкам у лабавым такім сэнсе слова. Караткевіч не быў дысідэнтам. Караткевіч не пісаў у шуфляду, бо рабіў усё, каб ягоныя тэксты траплялі максімальнай колькасцю чытачоў. І чытачкі плацілі Караткевічу ўзаемнасцю, шыхтуючыся ў чэргі, так? Чакаючы кніжкі яшчэ з ночы ў кнігарні, да дзірак зачытваючы тыя рэдкія часопісы, дзе з працягам, напрыклад, у маладосці ці ў полымі, ці ў нёмане удавалася аповесці Караткевіча надрукаваць у арыгінале альбо ў перакладзе. Часам дачыненні Караткевіча з цэнзурай былі настолькі складаныя, што мяняліся назвы твораў. Ведаеце вы гэтую гісторыю. Раман «Нельга забыць», такой, пагадзіцеся, не караткевіцкая назва, цяжкі такі імператыў. Ідзі і глядзі, жыві і помні, нельга забыць. Караткевіч складанейшы і заўсёды больш такі амбівалентны ён бы выкруціў. Арыгінал называецца «Леаніды не вернуцца на зямлю». Гаворка, безумоўна, пра прыгожы метэарытны дождж, але як маглі адчытаць цэнзары слова «Леаніды» у часы застою? Зразумела, такая назва не можа з'явіцца. А цяпер уявіце сабе, што ціхім, як бы партызанскім рухам, не робячы скандалаў у лукашэнкаўскай Беларусі, аматары і знаўцы тэкстаў Караткевіча вяртаюць яго ў непадцэнзурным выглядзе чытачам. Напрыклад, не ў гэтым васьмітомным, культавым, абсалютна культавым, так, лёсавызначальным для пакалення ў зборы твораў Караткевіча кожны з нас трымаў у руках, можа быць, нават і, але таксама па-караткевіцку, правае вуха левай рукой, так, васьмітомнік з 9 тамоў. Не ў кожнага так бывае, у Караткевіча так бывае. У апошняй не памясцілася ўсё, і ў 2 тамах, у 2 частках з'явіўся апошні. Але цяпер друкуецца большы і акадэмічны караткевіцкі шматтомнік, дзе без скандалу, без хайпу, бо гэта магло прынесці непрыемнасці, так, вяртаюць Караткевіча непарэзанага, непакрэмзанага цэнзуры. А потым выдавецтва «Папуры» узнаўляе па адным гэтыя творы, і ў беларусаў ужо ёсць 2 раманы. Можна знайсці выданне «Нельга забыць», а можна ўжо ў «Папуры» знайсці выданне «Леаніды не вернуцца на зямлю». Так і так ён існуе. Караткевіч як бы раздвоіваецца. У нас ёсць аповесць «Ладдзя роспачы», кранутая ножом цэнзуры, і у нас ёсць непадцэнзурнае, хайпавае, можна сказаць, выданне з лёгкай рукі Глеба Лабадзенкі, дзе нажнічкамі паказаны вернуты тэкст
які быў выразаны ў свае часы. Вельмі раю вам захапляльнае чытво. Караткевіч дацэнзурны, Караткевіч пасляцэнзурны. Што больш за ўсё не спадабалася цэнзарам? Над полем спявалі беларускія жаўрукі. Як вам здаецца, якое слово вылетае у цэнзуры? Беларускія. Ты папаўся, беларус, гаворыць смерць падчас шахматнай партыі Гервасію Валіваху. У пасляцэнзурным версіі застаецца ты папаўся. Шматкроп'е. Мы з кантэксту разумеем больш-менш тэрытарыяльную культурную прыналежнасць любімага нашага героя Гервасія Валівахі. Слова беларус, беларусь, беларуская вылетае безбожна. Але таксама варта сказаць, што Караткевіч навучыўся падманваць цэнзуру. Караткевіч навучыўся гуляць з ёй прыкладна так, як наш улюбёны герой Гервасій Валіваха граў на шахматнай досцы у тагасвецце з смерцю. І, як вы ведаеце, спачатку прайграе ёй, бо спрабаваў гуляць па правілах, а потым пачынае парушаць гэтыя правілы і нечакана перамагае. Прыкладна такую ж гульню вядзе з цэнзарамі Караткевіч. Больш за тое, ладдзя роспачы, акрамя ўсяго іншага, безумоўна, мы можам гэты вобраз памерлых, якія пераплываюць ці то антычны Стікс, ці то нейкае замагільнае возера. Мы можам атаясаміць гэта з невызначаным лёсам Беларусі і беларусаў, вечна падвешаныя ў невызначанасці, вечна наш лёс вісіць на валаску паміж непараўнальна моцнымі суседзямі. У той сітуацыі тэарэтыкі апісваюць гэта як трагедыю цэнтральнай Еўропы. Кожная нацыя, чыіх сіл не хапае, можа не хапіць, каб даць рады з больш магутнымі, а часам крыважэрнымі суседзямі. Эта гісторыя ніяк не можа кашмарная для нас скончыцца. Але можна пабачыць у ладдзі роспачы спецыфічную як бы праграмны твор літаратара, які выказвае сваё крэда. Не выпадкова, што там стаіць эпіграф сябру і потым народнаму паэту Беларусі Рыгору Барадуліну. Так вось, што рабіць з цэнзарамі? Прывяду вам два прыклады таго, калі наіўнае чытанне такое было б. Безумоўна, таленавіты пісьменнік прыдумляе як найлепей, потым прыходзіць цэнзар, усё псуе, твор незваротна пацярпеў у выніку. Мы ведаем, як балюча парэзалі, скажем, аповесць мёртвым не баліць Васіля Быкова, а потым чытачы нават і крытыкі прад'яўлялі Быкаву прэтэнзіі. У вас канцы з канцамі не сходзяцца, пасля таго, як цэнзура патапталася па гэтым творы. А Владзімір Караткевіч паступае з цэнзурай як Гервасій Валіваха з смерцю. Ён рукавом можа пасунуць незаўважна шахматную фігуру, а потым хітра даць ахвяру пад бой, і цэнзар, як і смерць у творы, трапляе у умела пастаўленую пастку. Як падмануць цэнзуру, каб твор пасля цэнзурнай рэзкі зрабіўся яшчэ лепшым? Нічога не страціўшы і не перашкодзіўшы пісьменніку выказацца, як ён хацеў. Трэба даць фігуру пад бой у шахматнай тэрміналогіі. Трэба побач з крамольным месцам, якое табе важна правесці, даць яшчэ большую крамолу, роля якой адна –
запаліць чырвоную лямпачку, да, чырвоную анучу у вачах цэнзара і быць выразанай пасля штосьці такое, на фоне чаго не заўважыць самага важнага, што табе трэба сказаць. Мои одноклассники ў школе любили розыгрыш. А давай паспрачаемся, што я вырву у цябе волас, а ты нічога не адчуеш. Як гэта так? Спрачаліся мы, так? І казалі, давай. І з часам ішлі ў заклад на нешта каштоўнае. Хітруны вырывалі волас адначасова моцна ушчыкнуўшы цябе, скажем, за руку, і табе так балюча, што ты не заўважаеш, як у цябе выдралі волас. Прыкладна ў такія гульні вельмі небяспечныя і рызыкоўныя, бо твор могуць цалкам забараніць. Уладзімир Караткевіч гуляе з беларускай савецкай цэнзурай, з усімі Максімамі Лужанінамі і іншымі функцыянерамі, якія пасвілі гэта ўсё. Давайте паговорым, колькі у Беларусі існуе ўваходаў у пекла. Ну, вы ж ведаеце, блізкая нам тэма. Безумоўна, у канчатковай версіі яно адно. Але працытую вам па папуры, па вернутай версіі Караткевіча ад самога пачатку. Бліжэйшыя на беларускай зямлі ўваходы ў пекла знаходзяцца, як вядома, даволі далёка ад Рагачова. Адзін з іх ляжыць на дне равучага возера, што пры Іпуце. Нездарма ж там так раве вада, нібы нехта глытае яе на дне. Другі ля Ржаўца пад Юхнавам, трэці ля Макруш, што пад Бельскам. Разумееце, якую сетку сплёў Караткевіч? Ты гуляеш з савецкай цэнзурай у эсхаталогію. Табе трэба паказаць уваход у пекла, і каб цэнзар гэты не выразаў. Ствары 3 ўваходы ў пекла і дадай такой крамолы, на фоне якой гульні Гервасія Валівахі пададуцца ўжо цэнзару дзіцячым жартам. Што не так з другім і трэцім уваходам? Калі мы пачынаем прыглядацца да населеных пунктаў, мы разумеем, што Караткевіч другі ўваход у беларускае пекла памяшчае ў Смаленшчыну, а трэцяя пад Бельскам на Беласточчыну, на Падляшша. Але пагадзіцеся, я быў бы, як сказаць, каб я не разумеў, дзеля чаго гэта робіць Караткевіч, я як мінімум ва Ўроцлаве у сярэдзіне Польшчы не апавядаў пра тэрытарыяльныя прэтэнзіі Караткевіча. Караткевічу вядзецца пра штосьці больш тонкае. Цэнзары мусяць спалохацца чагосьці такога страшнага, чым ёсць адна думка пра беларускі Смаленск, ці беларускую Беласточчыну, на фоне чаго усе гульні са смерцю, пеклам і перамогай над смерцю ва ўсіх магчымых пераносных беларускіх сэнсах праходзяць праз жорны гэтай цэнзуры. Караткевіч як бы ахвяруе сваімі латнікамі у ягонай тэрміналогіі. Хочаце больш эпахальны прыклад? Легендарны проста прыклад з «Каласоў пад сярпом тваім», геніяльным, нескончаным раманам эпапеі Караткевіча, пра што я пачынаў казаць. Якая цытата ў 20-м годзе зрабіла неймаверную кар'еру. Нават людзі вельмі далёкія ад літаратуры ў сваіх сацыяльных сетках некалькі абзацаў караткевіцкага тэкста дзяліліся. Гэта весна 20-го года. Я назіраў гэты прыход гэтай цытаты Караткевіча ў масавую беларускую свядомасць. Там вялося пра 26-й год дыктатуры імператара Мікалая I, да? Мікалая Палкіна. Але для беларусаў ключавой фразай быў лічэбнік, да? 26. Давайте працытую. Гэта быў страшны і цяжкі час. Уся неабдымная імперыя дранцвела і дубела ад жахлівага палітычнага марозу, які вось ужо 26 год вісеў
і кашлата варочаўся над яе абшарамі. Кожны, хто спрабаваў дыхаць на поўныя грудзі, адмарожваў лёгкія. Казаць дазвалялася толькі ману, любіць толькі праваслаўе ды імператара, ненавідзець толькі вальнадумцаў, якіх ніхто не бачыў, так іх было мала. І далей. Бог быў падобным да будачніка, а будачнікі да разбойнікаў. Шпіцрутаны і смугастыя будкі сталі сімвалам, але сапраўднай сутнасцю была подлая баязлівасць, духоўнае рабства, унікненне праўды і малюскавае сядзенне ў сваёй нары. Шчаслівых не было. Дварянства было прыніжанае, разначынства распятае, чыноўніцтва ніцае, сялянства забітае. Людцы добрыя, што трэба зрабіць, каб такая цытата прайшла цэнзуру ў 60-е гады? Трэба даць штосьці, трэба побач змясціць такое пудзела, ад якога закружыцца галава савецкага цэнзара. Дазвольце я працытую наступны абзац пасля 26-го года. Што трэба зрабіць, каб ён застаўся? Цытую. А вось гэта ўжо вылецела. Цэнзары зусім сур'ёзна выкрэслівалі невінныя радкі вершаў, у якіх аўтар падступна хацеў забыцца на ўвесь свет і прыпасці, сачыце за маімі рухамі, і прыпасці да грудзей і улоння каханай. Верна подданы не павінен быў забываць пра свет, у якім існавалі государ-імператар, і такая цудоўная рэч, як слёзы замілавання перад дзеямі і мудрасцю яго паплечнікаў. Што ж датычыцца улоння, калі цэнзар першы раз неуважліва рызыкоўнае слова прапусціў, да Караткевіч для яго паўтарае. Што ж датычыцца улоння, то добранамеранаму і добрапараднаму сыну айчыны і расійскаму абывателю трэба было знаходзіць неземную радасць не на улонні нейкай там невядомай жанчыны, не акрэсленых, відаць, па ўсім паводзін, а на улонні веры. Для гэтага існавала царква і пан Бог ва ўсім ззянне сваёй славы. Пантакратар. Вы ведаеце, што секса ў Савецкім Саюзе не было. Прыём настолькі просты, настолькі элементарны, як пасоўванне локцем, Гервасіем Вылівахам шахматнай фігуры на дошцы са смерцю. І смерць, яна ж савецкая цэнзура, бо як пісьменніку даехаць у вечнасць і выхоўваць наступныя пакаленні чытачоў, дарыць ім радасць, калі гэта пакрэмзаюць. Бачыце, мне здаецца, гэта моя такая не больш чым гіпотэза, але чым даўжэй я пра гэтую гіпотэзу думаю, тым больш яна падабаецца. Як перайграць цэнзуру? Прымусіць цэнзара быць мастацкім рэдактарам, які палепшае твае тэксты. Напісаць тэкст, як бы ужо заклаўшы туды тое лішняе непатрэб, пятую нагу, пятае кола ваза, пятую нагу зайца. Можа быць, таго самага зайца, што сядзіць у кустах зусім побач з домам і перажывае зіму. Таму, што так не бывае, сказаў бы Гервасій Выліваха. Дазвольце вам, набліжаючыся да канца, працытаваць гэтую творчую, можна сказаць, пісьменніцкую самамедытацыю Караткевіча. Але ён жа і укладае гэта, уявіце сабе чалавека на мяжы жыцця і смерці, глыбока ў падземным царстве, за шахматнай дошкай з непераможным спадужнікам, з непераможным гульцом смерцю. Што робіць Гервасій? Гервасій па-свойму паўтарае адкрыццё, дакладней, Караткевіч апярэджвае сусветныя трэнды. Некалькі дзесяцігоддзяў пазней Джоан Роўлінг прыдумае заклён Патронуса. Падумай пра штосьці найважнейшае ў жыцці,
памедытуй, да? І гэтыя найлепшыя, найзапаветнейшыя ўспаміны дапамогуць табе дабіцца патрэбнага. Дзяцінства. Сябры ідуць у грыбы. Усе астатнія дзеруцца ў нетры, а ён спакойна ідзе лесной дарогай і праз кожныя некалькі крокаў зрывае баравік, што вылез якраз між каляін. Цвёрды, спады-спаду, нібы абсыпаны мукою. Ішоў дождж, і кроплі, падскочваючы ад зямлі, білі пад ягоны парасон, а потым высахлі, крамяны, як сыр. А вось салоўка, які трэцяе лета спакойна жыў пад ягоным акном. А вось заяц, які дажыў да старасці, адразу за гумнамі, таму што так не бывае. А далей яшчэ адна найкультавейшая цытата з Караткевіча. Рабі нечаканае, рабі, як не бывае, рабі, як не робіць ніхто. І тады пераможаш. Нават калі ты слабы, як камар, пасярод варожага мора, таму што толькі дурні разважаюць заўсёды па правілах здаровага сэнсу. Таму што чалавек толькі тады чалавек, калі ён дзёрзка рве панылае наканаванне і плюе на спрадвечны закон. Ты ваюеш не па правілах, выліваха, сказала смерць. Ты аддаў мне латнікай, значыцца, павінен быў замацавацца вось тут, а замест гэтага каму павінен? Беспамылковасцю. Я павінен вось ім, гэтым людзям і нікому больш. Хтосьці пабачыць у гэтым тэкст пра служэнне сваёй культуры, сваёй зямлі, свайму пакліканню. Хтосьці пабачыць у гэтым творчае як бы крэда, творчую дэкларацыю, праграмны твор. Як у часы соцрэалістаў выскачыць з адзіна даступных табе у дадзеную эпоху правіл і не будучы дысідэнтам, не пішучы ў шуфляду, так, зрываючы нервы, так, дадаючы сабе сівых валасоў у бясконцай бадзязе з цэнзарамі. Але прыходзіць да чытача, да масавага чытача, які чакае цябе, які выхоўваецца на тваіх кнігах, які часам крадзе твае кнігі з бібліятэкаў. Рабі, як ніхто, рабі, як не бывае, і тады пераможаш. Дзякуй. Шановныя калегі, запрашаю у да дыалагічных зносінаў, да пытанняў. А калі раптам хто захоча чым-небудзь з дзікім паляванням караля Стаха пацікавіцца, да якое не ўклалася проста праз небясконцасць часу у гэтую гадзіну, таксама буду вам удзячныя, але не абмяжоўвайце свае фантазіі. Калі ласка, буду рады пра штосьці апавесці, на штосьці адказаць. Калі ласка. Пачакайце, зараз мікрафон вам дадуць. У мяне такое пытанне. Вы зрабілі прыклад некалькі вось гэтых пастак, і папуры вырашыла іх павярнуць у тэксты. На ваш погляд, ці ўсё ж такі правільна іх пакідаць вось у гэтай канчатковай нейкай версіі, ці ўсё ж такі лепш прыбраць, разумеючы, калі мы дакладна разумеем, што гэта менавіта пастка для цэнзара? Па-першае, я казаў, што гэта толькі мая версія. Я паспрабаваў прымерыць на Караткевіча лютню і шахматную дошку Гервасія Вылівахі. Думаю, што Караткевіча чым больш, тым лепей. А хай бы ён падвоіўся.
Вот ёсць хазарскі слоўнік Міларада Павіча, версія для мужчын, да, і версія. У нас, зрэшты, у беларусаў усяго падвое. У нас две душы, згодна з Гарэцкім. У нас две графікі, лацініца і кірыліца. У кірыліцы у нас ёсць два правапісы, Тарашкевіца і Наркамаўка. Няхай будзе дацэнзурны і пасляцэнзурны. На языку крутится слово «нецензурный». Владимир Караткевич. У нас уже есть два романы «Нельга забыть» и «Леонида не вернуться на землю». У нас есть две версии «Колосоў пад серпом твоим». Было б добра, каб хтосьці параўнаў. Я люблю часам параўноўваць. Добра, што ёсць такое і такое. І ладдзі роспачы у нас як мінімум уже две. «Колосы 3» будзе. У кніжным возе агучваюць, і там будзе больш. Тому, якби, ўжо трэцяе будзе «Колосы». Бачыце, тым лепей. Я не бяруся казаць, мне здаецца, што мусіць усё суіснаваць. Ціхая акадэмічная як бы партызанка. І хайпажэрства. Вось стратэгія, гриф такі, без цэнзуры на вокладцы, які адразу прыцягвае для сябе ўвагу. Зразумела, што з гэтага крыху пасмейваюцца дактары навук і людзі, якія дзесяцігоддзямі. Яны робяць сваю справу больш ціха, але больш карэктна і больш сумленна. Але просто мне здаецца, што у гэтыя часы добра, каб мы ўсведамлялі. Вот тое, што ёсць на кнігах.com, гэта адсканаваны 8,5 томнік. Тое, што выдаецца папуры, гэта любоўна, ашчадна вернутыя тэксты, выразаныя некалі цэнзурай. Параўноўвайце, які Караткевіч вам больш даспадобы. Для мяне найцікавейшае, што паміж тым і гэтым адбываецца. Згодна з якой логікай абзацы тэксту знікаюць і вяртаюцца. Як слова беларус знікае і вяртаецца ў вуснай смерці. Як адзін уваход у пекла ператвараецца ў 3, а 3 ў 1. Таксама ў мікрафон. Я калі пачынала чытаць Караткевіча, мяне зацікавіла ў яго шмат такіх словаў, якіх ні ў кога няма. Ён іх выдумаў як Барадулін? Ці гэта дыялекты нейкія? Выдумывал як Барадулін. Так. Выглядае уже як... Я не ведаю, каго бараніць, Барадуліна ці Караткевіча. Не, Барадуліна ж таксама, ён ствараў новыя словы. Барадулін, як і Караткевіч, мелі цудоўныя вушы і памяць. Найлепшай сваёй кнігай, я з Барадуліна пачну, Барадулін лічыў вушацкі словазбор, тыя словы, якія ён чуў з вуснаў суседзяў, з вуснаў геніяльнай сваёй мамы Куліны Андрэеўны, якая была не пісьменная, але проста валіла чыстым фальклорам, з добрымі і кепскімі пажаданнямі, з песнямі, з казкамі. Гэта ўсё 500-сторонковая таміна, абсолютно унікальная. З Караткевічем. Караткевіч у адным з сваіх вершаў вось звяртаецца на «вы» да такога персанажа, як Сарока. Вось я вельмі люблю гэты верш. Ён у рамане «Нельга забыть». Леониды не вернуцца да зямлю. Яго спяваюць, да яго напісалі музыку сям'я Вайханскіх, і яны цудоўна выконваюць гэта як песню.
«Аддайце, сарока, няма ўжо сілаў», звяртаецца на «вы». Караткевіч сам быў геніальнай, можна сказаць, сарокай, якая беспамылкова рэагавала на бліскучыя рэчы, на тое, што робіць тэкст незвычайным. Гэтаму правільнасць тут акадэмічная, лінгвістычная не начавала. Тэкст Караткевіча спярэшчаны паланізмамі, русізмамі, але гэтым грэшылі дзесяткі і сотні. Тэкст Караткевіча, як нічый іншы, спярэшчаны украінізмамі. Прычым гэтыя украінізмы, дзякуючы Караткевічу, зрабіліся ўжо нармальнымі абсалютна беларусізмамі. Яны ўвайшлі ў плоть і кроў нашай мовы. Хто зараз скажа, што слова «распавядаць» не беларускае слова? Што па-беларуску расказваць альбо апавядаць? А распавядаць – гэта калька любімага Караткевічам украінскага розповісти, розповідати. Хто з нас зараз зверне ўвагу, што слова «спаруда» не было да таго, як Караткевіч яго ўзял з украінскай мовы і не перанёс у беларускую? Мы зараз, дарэчы, перажываем пэўны чарговы пасля Караткевічскі новы уплыў украінскай мовы на беларускую. З розных прычынаў. Часам беларусы, кажучы украінізмы, свядома, так далікатна па-беларуску сціпла сведчаць пра сваю падтрымку. Часам гэта адбываецца несвядома, таму што мы пераважна украінскія крыніцы інфармацыі чытаем і пачынаем калькаваць блізкія словы. Вы, здаецца, сёння проста задалі мне пытанне, сказаўшы слова «павернуць» у сэнсе «вернуць». Цудоўны украінізм, які апошнія гады ўваходзіць у нашу мову. З'ясаваць, кажа Караткевіч у «Дзікім паляванні». Плазаваць, кажа ён пра поўзанне і гэтак далей, можна дзесяткі. Так яны, але можна сказаць, што Караткевіч робіць гэта кантэкстуальна. Кожнае караткевіцкае не класічнае беларускае слова вельмі добра трымаецца ў кантэксце. Яно як упрыгожанне, альбо як далікатна, у далікатных прапорцыях соль, перац і іншы соус, як інгрэдыент кулінарны, дадаюць тэксту. Зашмат гэтага было празмерна, гэта псавала стыль. У Караткевіча яно працуе станоўча. Таму я не ведаю, праклінаюць яго ці не мовазнаўцы, а чытачы бласлаўляюць такое. Хоць часам неафіты чытаюць Караткевіча, не знаходзяць слова у беларускім слоўніку. Што трэба рабіць? Ну, зірніце ў этымалагічны слоўнік, зірніце ў гістарычны слоўнік, зірніце ў польскі ці украінскі. Хутчэй за ўсё дзе-небудзь гэта знойдзеце. А так, наогул, чаму гэтая любоў да Украіны? Давайте я ўжо даведу да канца гэты матыў. Караткевіч двойчы, можна сказаць, як у раку, са свайго вузейшага Днепра уваходзіў в украінскае шырэйшае Днепро. Заканчвалася вайна, і ён зусім падлеткам на паўгоду трапляе ў Кіеў. І гэта накрывае яго любоўю, эмоцыямі абсалютна незабыўнымі, бо дзіцячая падлеткавая памяць самая чэпкая і ўражанні вулічнага сяброўства хлопчыкаў, дзяўчатак. Ён потым геніяльную маленькую аповесць «Лісця каштанаў» з гэтага зробіць. А потым напіша эсэ
«Се мой градак» у форме нарысавасці эсэ, шалёнае просто прызнанне у каханні, відаць, любімаму свайму небеларускаму гораду, хоць ён і Вільню будзе вельмі любіць і напіша пра яе. Але Вільня як бы у Караткевіча мае і свае беларускія вымярэнні, і свае беларускія каардынаты. Кажучы пра Кіеў і пра Украіну, можна казаць, што ў Караткевіча варыянт амаль радзімы, чагосьці вельмі блізкае, але з пазіцыі, аднак жа, беларуса, які любіць. А потым, канешне, был філфак Шэўчэнкаўскага універсітэта, 49-й год, уже 19-гадовы хлопец паступае на гэты рускі філфак і сутыкаецца з пытаннем, якое, на шчасце, часта некаторыя нашы суседзі, украінцы, палякі, задаюць нам, напрыклад, такое. Калі ты беларус, чаму ты не размаўляеш па-беларуску? Не кожны сусед задасць такое пытанне. В Украіне і у Польшчы можна такое пачуць. Я думаю, што і класік наш праз штосьці такое прайшоў. Таксама вельмі істотна, што два важныя караткевіцкія тэксты, яны з кіеўскага навучання выраслі. Ці ведаеце вы, што «Дзікае паляванне» вырасла з дыпломнай працы Караткевіча? Яно паралельна дыпломнай працы пісалася. Тэма дыплома казкі, паданні, толькі гэта ў акадэмічным ключы. Не акадэмічным паўстала «Дзікае паляванне». Першая версія ў 50-м годзе напісаная, хоць яшчэ потым 8 гадоў пісьменнік будзе ствараць. А потым была аспірантура. А тэма аспірантуры не створанай кандыдацкай дысертацыі уже вобраз паўстанцаў у паўстанні 63-го года, у паўстанні на нашых землях, пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага, з чаго вырастаюць каласы пад сярпом тваі. Ну і як бы вельмі глядзіць, як далікатна Караткевіч у «Дзікім паляванні» ў сваёй аповесці раздае аўтабіяграфічныя рысы розным героям. Андрэй Свеціловіч вучыцца, як ён у Кіеўскім універсітэце, і чытае там Тараса Шэўчэнка. А потым, схоплены жандармерыяй расійская, на пытанне пра нацыянальнасць адказвае «Пішы, украінец». А Андрэй Беларэцкі збірае фальклор і піша даследаванні так, як Караткевіч сваю дыпломную працу. Добра, далёка я адышоў ад пытання пра моўныя ўплывы. Яшчэ, калегі? Была тут рука, мікрафон сюды не даехаў. Адкажыце, калі ласка, вы ў пачатку імпрэзы сказалі, што у творчасць Караткевіча і ўвогуле яго раманы, аповесці, яны жыццярадасныя. У мяне такое пытанне: а што жыццярадаснага вы бачыце ў тым жа «Чорным замку Альшанскім»? У «Чорным замку Альшанскім» я бачу, па-першае, гэта створана іншым пісьменнікам, конца 70-х годов, человеком сур'ёзна уже порэпаным, подрапаным жыццём, человеком надламаным, наколькі можна, але ён застаецца верны сабе і сваёй паэтыцы. Шукаю штосьці пазітыўнае. Я бачу картины, самые позитивные на той момент картины «Старажоўкі». У вечнай гэтай сітуацыі беларускія пісьменнікі пераязджаюць з вёскі ў горад, але застаюцца вясковымі пісьменнікамі. Караткевіч – першапраходнік менскай урбаністыкі. І гэтая урбаністыка ў першых раздзелах «Чорнага замка» бліскучая.
Мы чуем гукі птушынага рынку, мы чуем яго пахі, мы ведаем, як дачынялася лесвічная пляцоўка і цэлы дом гэтых, цэлы пад'езд гэтых старых кавалераў, гэта залатыя старонкі беларускай літаратуры. Чаму потым усё скончылася недабітымі фашыстамі і калабарантамі, гэта іншае пытанне, гэта пытанне таго, што пісьменнік мусіў плаціць па рахункам свайго часу, па рахунках свайго часу сваёй ідэалогіі. Але найлепшыя старонкі Чорнага замка гэта той жа геніальны, жыццелюбны Караткевіч. Ну і сам факт напісання інтэлектуальнага дэтэктыва. Помніце, што гэта падарунак закаханага мужа сваёй любай каханай жонцы, з якой яны пазнаёміліся. Яна не вельмі уважліва слухала яго літаратурны выступ, сказаўшы, што, ведаеце, мне больш падабаюцца дэтэктывы. А вы можаце напісаць штосьці такое, як дзікае паляванне, кажа яна, не ведаючы. Это ж я, Стаха, напісаў, кажа Караткевіч, з гэтага пачынаецца як бы раман з будучай жонкай. А потым ён доўга цягнуў з гэтым абяцаннем, але здзейсніў яго. І потым жонка як бы казала: «Володя мой рыцар, ён мне падарыў цэлы замак». Здаецца, адказаў пра пазітыўнае. Спадару Дэканя. Ну, дзякуй вялікі. Ну, мы ведаем, што быў Караткевіч, пісьменнік, чытач, але заўсёды разам з імі быў нехта трэці лішні, ну, цэнзар. І гэты цэнзар меў уплыў і на самацэнзуру, якая была, і непасрэдна рабіў цэнзуру. І вось гэты вобраз, цэнзар, хто гэта былі такія людзі ўвогуле? Яны ж не мелі вялікіх грошаў, гэта ж не былі там нейкія начальнікі, правда? Это былі нейкія простыя людзі, якія рабілі сваю прыкметную, зразумела, такую, але цёмную справу. Што вы сказалі? Адзін з караткевічскіх цэнзараў мае шматтомнік твораў на беларускай паліцы. Это Максім Лужанін, згаданы уже. Былі іншыя. Як бы пісьменнікі, ніводзін цэнзар, здаецца, нават не беларус, хтосьці з замежных, по-моему, мой калега шведскі літаратар, коли сказаў, ніводзін цэнзар не прызнаецца, што ён цэнзар. Ён заўсёды скажа, што ён мастацкі рэдактар, і ён працуе з літаратурным творам у мэтах яго мастацкага паляпшэння. Магчыма, ён нават шчыра верыць у гэта. Больш за тое, тыя прыклады, якія я сёння прыводзіл, яны як бы немагчыма правесці адназначную мяжу, дзе пачынаецца цэнзура, а заканчваецца рэдактура. Тое, што, спадару Віктар, вы пыталіся, для мяне больш балючае у кожным беларускім, і не толькі, відаць, кожным літаратарцы знаёмым з таталітарнай, аўтарытарнай і гэтак далей сістэмы, вельмі непэўная межа праходзіць між цэнзурай і самацэнзурай. Гэта самае небяспечнае, калі ты закладваеш, калі ты ўжо не патрабуеш знешняга ўмешальніцтва, ты сам пазбягаеш вострага, глыбокага, небяспечнага. Але зноў-такі, калі мая гіпотэза што да Караткевіча мае падставы, і самацэнзурай можна займацца геніальна. Гуляючы ў паддаўкі непатрэбнымі фрагментамі тэксту, з цэнзарамі. Не ведаю, каб іншы так таленавіта іх перахітрыў.
Але тэма з-за зразумелых прычынаў ніхто ж пры жыцці пісьменніка пра гэта прямым тэкстам не казаў, таму мы можам толькі інтэрпрэтацыямі з вамі займацца. Давайте, можа быць, тады, набліжаючыся да завершэння, мне вельмі прыемна, што менавіта ва Вроцлаве некалькі месяцаў таму на курсах «Мова на нова» я меў гонар разам з кампазітаркай і разам з адной спявачак прэзентаваць праект «Дзікае паляванне караля Стаха», якой часам называю сваім перакладам. Перакладам Караткевіча з мовы высокай беларускай гістарычнай прозы, замешанай на жанры хорара, на мову паэзіі, якая служыць оперы. Давайте я покажу вам уступ да гэтага. Цэнтральны герой, апавядальнік, пратаганіст Андрэй Беларэцкі, як вы помніце, звяртаецца да чытача, будучы ўжо вельмі сталым чалавекам. Так, яму 96 гадоў. Па гэтым мы можам рэканструяваць, калі адбываліся падзеі у 1888, добавить 96, і мы маем часы, і ён ператвараецца ў сучасніка чытача, першых чытачоў Караткевіча. Я гэта, пераствараючы для патрэбы оперы, спрабаваў суадносіць гэта з іншай іпастасцю Караткевіча. А як бы сам Караткевіч, паэт, напісаў бы гэта ў жанры зонга, у жанры балады. За кадрам у вас, хто слухае, прагучыць польскі пераклад кракаўскага паэта і слэмера Мацея Качкі-Зімоўскага. Беларэцкі. Я стары, я вельмі стары, 96-гадовы. Я палюю з даўняй пары на забытыя песні і словы. Я шукальнік сівых легенд, што вандроўкамі край свой мерае. Гэткіх дражняць інтэлігент, запрашаючы ў жандармерыю. Топяць край у крыві і дрыгве, ды не ўмёрла надзея ціхая, бо яшчэ Беларусь жыве, покуль мова песнею дыхае. Я рвануў на злом галавы у фальклорную экспедыцыю, пад нагамі пашчы дрыгвы, а з нябёс патоп з навальніцаю. Раскажы, як у лютай жудзе ледзь не згінуў дурны юнача. Запрашаю ў краіну, дзе паляванне дзікае скача. Дзякуй. Яшчэ пытанне. О, калі ласка. Я ніколі не чытала дакладна біяграфію Караткевіча, але ведаю, што ён колькі-то часу, мне здаецца, нават некалькі год пражыў у Маскве. І дакладна ведаю, што ён нават там быў закаханы у дзяўчыну, якую не трэба было закахацца, і ён быў у ёй расчараваны, як разумны чалавек, як он Каб мы ведалі, у каго трэба, у каго не трэба закохвацца. І я таксама некалькі год жыла ў Маскве і вельмі расчаравана гэтым горадам
І мне цікава, ці ёсць у Караткевіча якія-небудзь творы, які ён вынес з таго маскоўскага свайго перыяду. Гэта першае пытанне. А па-другое, маё дзяцінства і юнацтва прайшло за савецкім часам, кампутару не было, тэлевізара не было, нічога не было. І мы чыталі кніжкі ў горадзе, бо калі б я жыла ў вёскі, я б, напэўна, там агарод палула, а што ў горадзе рабіць? І у мяне здалося такое ўяўленне, што за савецкім часам друкавалі нейкую выдатную літаратуру. Таму што, напрыклад, я была вельмі закаханая ў Азімава, а потым, калі ў 90-е гады пачалося такое вось вольнае дыханне, я прачытала яго збор твораў Азімова. Сярэдні чалавек. Перакладалі лепшае. Як у такі час выйшла такое лайно, як Чыргінец, і як ён здолеў стаць прадседателем Саюза пісьменнікаў зараз? Нават не ведаю, якое... А можна я, як бы гэта сказаць, не буду каментаваць пра апошняга народнага пісьменніка Беларусі Мікалая Чыргінца. Уже меншае зло пагаварыць пра Маскву і маскоўскае каханне Владзіміра Караткевіча. Плёнам, як вы кажаце, што ён вынес? Ён вынес дэбютны раман. Самы, можна сказаць, апрычоны на фоне іншых ягоных твораў. Вельмі нероўны, але з безумоўнымі проста згусткамі, усплёскамі геніальнасці. Раман навеяны. Караткевіч, безумоўна, у Маскве вучыўся некалькі разоў на розных курсах. На літаратурных курсах, потым на сцэнарных курсах. І вялікі раман, пра што мы сёння не паразмаўлялі, гэта ўжо не пра жанчын, з кінематографам, з 10-й музай, гэта асобная гісторыя. Караткевічу вельмі потым залежала на тым, каб прарвацца на экраны. І вось тут ён церпеў нож цэнзара і шмат чаго, але з'явілася дзікае паляванне Рубінчыка яшчэ пры жыцці аўтара, двухсерыйны фільм, вельмі моцны для свайго часу. З'явіўся напрыканцы жыцці Караткевіча, такі, як з'явіўся Пташукоўскі «Чорны замак Альшанскі». А найцікавейшае, Караткевіч, мала хто пра гэта ведае, у сэнсе шмат хто ведае, што існуе кінаверсія Хрыста, які прызямліўся ў Гародні, часам пад назваю «Жыццё і ўзнясенне Юрася Братчыка», часам пад назвай «Хрыстос прызямліўся ў Гародні», але менш людзей ведаюць, што было спачатку. А спачатку было кіно. Спачатку была праца Караткевіча над сцэнаром, і вось з гэтага сцэнара вырас, можа быць, найлепшы, адзін з найлепшых караткевіцкіх твораў, абсалютна геніальны. Ён вырас часткова з таго, што Караткевіч усведамляў сабе, відаць. У такім выглядзе беларускамоўнае кіно ляжа на паліцу. І яно легла на 22 гады на паліцу і вярнулася ўжо не ў час, у іншы клімат, на двары іншыя эстэтычныя тамары. Яно выйшла састарэлым, і яго штучна састарылі, 22 гады пратрымаўшы цэнзурна на палічцы. Але як бунт вырас раман. Але вяртаючыся на курсах літаратурных, Караткевічу выкладала Ніна Молева. Вельмі яскравая жанчына, інтэлектуалка, замужняя, крыху старэйшая за Караткевіча, у якую ён, трапіўшы пад інтэлектуальны ўплыў, выдатныя вершы, прысвечаныя жывапісу, пісаў Караткевіч, можна сказаць, на хвале закахання, вершы пра
Гераніма Босха і вершы пра Пітера Брэйгеля, трызнення мужыцкага Брэйгеля, напрыклад, альбо верш Геранім Босх. Вельмі вам рэкамендую гэтыя тэксты. Ну і, канешне, галоўным прызнаннем у каханні гэта раман «Леаніды не вернуцца на зямлю», дзе часам проста ёсць не толькі беларускамоўныя, але і рускамоўныя вершы. Караткевіч, мяркуючы па ўсім, быў аўтарам ашчадным. Каждую крошку в ладошку, калі тэкст уже напісаўся. Ён, я ж жартую, безумоўна, фірмовы знак Караткевіча. У кожным яго празаічным творы, ці амаль у кожным, можна знайсці выбітныя вершы, якія можна выцягнуць і асобна друкаваць ці ўключаць у зборнікі. І ў «Каласах» так, і ў «Хрысце», і ў «Ладдзі роспачы», і ў «Чорным замку альшанскім», і, мабыць, больш за ўсё гэтых вершаў у «Нельга забыць» ці «Леанідах». Не было без Ніны Молевай рамана гэтага, не было б гэтай любоўнай тэмы. Ну і, можа быць, жывапіснай тэмы на інтэлектуальным даляглядзе Караткевіча не было. Тое, што гэта безумоўна расчараванне, я зараз скажу адну рэпліку, відаць, самая расчаравальная. Ніна Молева і муж валодалі вельмі магутнай, багатай, каштоўнай калекцыяй карцін. Яна не толькі выкладала жывапіс, яна была калекцыянеркай. Недаўна гэта самая Ніна Молева, першая вялікая муза Владзіміра Караткевіча, падаравала калекцыю сваіх карцін Владзіміру Владзіміровичу Пуціну. Вот тут можна расчароўвацца і казаць, што у лёсу бывае свая іронія. Часам яна чорнай бывае. Але гэта не перакрэслівае ні Леанідаў, ні любоўнай паэзіі, ні памяці пра музу, якая дыктавала гэтыя творы. Калі ласка. Выбачайце. Дзякуй, вялікі. І вось вы казалі пра Адама Глобуса. Я хацеў нагадаць, можа, нехта не ведае, што у 90-е годы Глобус выпусціў вельмі прыгожы комікс на дзіка паляванне. І мой сын Стах вельмі любіць гэты комікс. Ён захаваўся ў мяне. Вось. І я чытаў... Згодны з вами, вельмі стылёвая рэч і вельмі своечасовая, шмат... Вельмі вялікім накладам ён разышоўся і першы раз, і дагэтуль, мне здаецца, запатрабаваны. Такая версія, гэта не перапрацоўка ўсяго твору, гэта версія легенды, якая ў сярэдзіне аповесці. Пра саму здраду, пра саму гісторыю Стаха Горскага і Рамана Яноўскага, вельмі добра намаляваная. Можа быць, першы ці адзін з першых беларускіх коміксаў. Так. І вось пра гэту кніжку я чытаў, якая выйшла ў гэтым годзе. І мне засталося вельмі змрочнае ўражанне пасля чытання гэтай кніжкі. І вось я думаю пра ўражанне пра лёс пісьменніка. І я вось думаю, што для мяне Караткевіч, яго творы заўсёды былі такія напоўненыя вось гэтым іроніяй і гумарам. І вось цікава, гэты гумар, іронія, яна насуперак лёсу ці проста, можа, гэта проста рыса характара Караткевіча. Можа быць, напрыканцы гэтага цыкла лекцый мы дойдзем да такой штукі, як літаратура, паэзія, можа быць, не толькі паэзія часоў сталінскіх рэпрэсій. От я, аналізуючы, калісьці рыхтуючыся да лекцыі пра геніальнага Тодара Кляшторнага, пра яго паэму «Калі асядае муць», сфармуляваў для сябе, што пляшка з гарэлкай
алкаголь гэта самы даступны у несвабодным грамадстве спосаб унутранай эміграцыі. Часам можна было размінуцца з непрыемным афіцыозам на дварэ, даўшы нырца ў гэтую пляшку. І не адно пакаленне вось гэтай савецкай вольналюбівай баемы непазбежна ў гэтую пляшку хаваліся. Самае сімпатычнае мне літаратурнае аб'яднанне за ўсю гісторыю беларускай літаратуры называецца ТАВІС. Расшыфроўваю. Таварыства аматараў выпіць і закусіць. Змрочны сталінізм, кручэнне гаек і рэпрэсіі на дварэ. А літаратары знаходзяць на вуліцы савецкай, там ці на нейкіх іншых культавых адрасах за яблычным тагачасным віном лошадскае, здаецца, брэнд лошадскае віно, дзе яны не пра камсамол, не пра партыю, не пра Сталіна, а пра сяброўства, пра каханне, пра штосьці сапраўднае адно адному чытаюць. І, можа быць, не было іншага вымярэння гэтай свабоды. Ад Караткевіча і Барадуліна засталося шмат Барадуліным агучаных баек на ўздагон. Напрыклад, Караткевіч і тэлефон. Яму ўвесь час званілі некаму Фаме Фамічу. Фома Фомич? Не, гэта не Фома Фомич, гэта гениальны пісьменнік Беларусі Владимир Караткевич, казаў Владимир Караткевич по тэлефоне, а яму зноў потым званілі. Фома Фомич, аднойчы яму стала неўстерп, і ён узбунтаваўся. Сярод ночы звонок. Фома Фомич, вагоны разгружаць? Разгружаеце, абавязкова разгружаеце, адказвае Караткевич. Больш по гэтым тэлефоне да Фомы Фоміча не званілі. Альбо зусім, калі можна такі салёны, але з песні словаў не выкінеш. Я ўжо не ведаю, Барадулін ці Караткевіч, ці яны разам прыдумалі гэтыя прыпеўкі. Мы сядзелі ў Фоміча доўга і цярпліва. Стала піва, як мача. І мача, як піва. Что тут сказаць? Рыгор Барадулін саскачыў своечасова з гэтага цягніка, які разгружалі начнога. Апошнія дзесяцігоддзі вызваліўшыся ад алкагольнай залежнасці. Караткевіч, як і іншы беларускі геній, з таго ж кола знаёмых Міхась Стрыльцоў сур'ёзна цярпел ад гэтага. Але сказаць што-небудзь фальшыва-ханжаскае, а магло быць інакш, а хто яго ведае, як было б? А ці быў бы ён настолькі ўнутраны свабодным, не ведаю. Гісторыя не ведае умоўнага ладу. Алкаголь знішчыў у беларускай культуры прыкладна столькі ж, колькі рэпрэсіі розных імперій. Ведаеце, слухаю вас, спадару Віктор, і думаю ўвогуле, жыццё страшна небяспечная штука. Па-першае, ад гэтага паміраюць. Але Караткевіч тут бы сказаў, што трэба, безумоўна, Гарацый сказал антычный, да, что трэба зрываць дзень, лавіць імгнення, трэба шанаваць сяброўства, каханне і ўсе тыя радасці, якія дае жыццё і з якога вот што, відаць, зноў-такі вярнуся з таго, з чаго пачынаў. Здольнасць як таго антычнага цара Мідаса. Да ўсяго, да чаго дакранаўся Караткевіч, ён ператвараў гэта ў чыстае золата паэзіі.
колькі ў гэтым праўдзівасці, а ці так істотна, калі оптыка Караткевіча як бы вось як компас беспамылкова знаходзіла полюс прыгажосці. Часам упоперак рэальнасці. А часам і рэальнасць, цягнучы за сабою і пагадзіцеся, некаторыя гарады, некаторыя тапонімы, некаторыя імёны, ды шмат чаго мы ўжо інакш не ўспрымаем як праз прызму зачараванасці Караткевічам, і ён праз гэтую закаханую оптыку даў нам паглядзець на рагачоў, на Воршу, вуліца касманаўтаў, здавалася б, да? А чаму вуліца касманаўтаў? Чаму не перайменуем у вядомая гісторыя у вуліцу Караткевіча? А што, касманаўты тут бывалі? Ну, яны над ёй пралеталі, да, сказаў савецкі чыноўнік. Караткевіч зрабіў яе шэдэўрам паэзіі. А што казаць пра гародню? У адвечнай беларускай спрэчцы, як ставіць націск у горадзе горадня ці гародня, безумоўна, Караткевіч галоўны аргумент, і ніводзін мовазнаўца, куды б не капаючыся, таму да сярэднявечных легендаў, да чагосьці, усё разбіваецца аб гэты галоўны беларускі гарадзенскі аргумент па імені Владзімір Караткевіч. Коллеги, давайте будем закрывать гэты інтэлектуальны клуб. Шчыры дзякуй, што вы тут слухаеце. Спадзяюся, што сёння я, круцячы рукамі і разганяючы некаторыя цытаты, можа быць, падштурхну вас што-небудзь перачытаць з Караткевіча. Тады задача мая будзе выкананая. А яшчэ на гэтым стале ёсць некалькі асобнікаў, яны апошнія нават у мяне, вершаў да оперы «Дзікае паляванне» караля Стаха. Звяртайцеся, уваходзьце са мною у дачыненне на гэты конт. Наступная сустрэча праз месяц, яна адбудзецца 15 ліпеня. Две сустрэчы, абедзве пра мужчын былі. Давайте гэта будзе сустрэча пра беларускую літаратарку. 15 наш гасцінны гаспадар Рафал Камароўскі, шчыры дзякуй. 17 ліпеня. І няхай гэта будзе першая і адзіная пакуль у галіне літаратуры беларуская набелістка Светлана Алексіевіч. Запрашаю.